Я, Бяспяткіна Екацярына, вучаніца 9 класа сярэдняй школы нумар 40. Імя Віталія Ілліча Крамко. Хачу прадставіць вашай увазе верш Максіма Богдановича «Паміж пяскоў егіпецкай зямлі». Гэты верш – класічны ўзор санета. Эпіграфам да яго узяты словы вядомага французскага паэта 17 стагоддзя Буало. Беззаганны верш лепшы адзін за цэлую паэму. Паміж пяскоў егіпецкай зямлі над хвалямі сінеючага Ніла ужо колькі тысяч год стаіць магіла. У гаршку насенне жменю там знайшлі, хоць зернейкі засохшымі былі. Усё ж такі жыццёвая іх сіла збудзілася і буйна ўскаласіла, парой вясенняй збожжа наралі. Вось сімвал твой, забыты краю родны, зварушаны нарэшце дух народны. Я вераю, бясплодна не засне, а ўперад рынецца, маўляў, крыніца, которая магутна, гучна мкне, здалеўшы з глебы на прастор прабіцца.